У Ганны Бруянковай дыфузная гліома ствола мозгу. Для выратавання і арганізацыі лячэння патрабуецца сабраць $65 000. Кожны пасільны ўклад ад людзей, якія гатовы адгукнуцца на бяду дзіця, набліжае дзяўчынку да паўнацэннага жыцця. Анюта з Добружскага раёна любіць маляваць. З яе работамі госці мерапрыемства змаглі азнаёміцца перад канцэртам. Там жа былі арганізаваны выстава рамеснікаў і экспанаты, зробленыя людзьмі з інваліднасцю. Можна было паўдзельнічаць у розных інтэрактывах, набыць сувеніры, ніхто не застаўся абыякавым. Сёлета ў падтрымку Ганны Бруянковай канцэрт сабраў у гомельскім гарадскім цэнтры культуры зорак беларускай сцэны, такіх як Дзіму Сіўчыка, вядомага пад псеўданімам Дзім Дзімыч, Даремі, рок-гурт Глінтвейн і тэатр танца Дзіва. Артысты выконвалі свае хіты і жадалі хуткага выздараўлення. Унесці свой маленькі ўклад можа кожны. Дабрачынны рахунак у Беларусбанку 132 59 12 на імя Бруянковай Валянціны Ігораўны. Рэквізіты для папаўнення карт у вас на экране. Усе атрыманыя сродкі будуць пералічаны на разліковы рахунак сям'і. Давайце рабіць дабро разам. Ганна Кустачова, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».